Як лукашэнкаўскія чыноўнікі становяцца мільянерамі? Якая бяда здарылася з маладой бізнес-вумен і што дазваляе сілавікам новы закон? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Як зарабіць на шыкоўны дом у Мінску, ведае былая сенатарка і дырэктарка правінцыйнага універмага. Выданне «Зеркало» звярнула ўвагу на продаж катэджа ў мінскім раёне Лебядзіны. За чатырохузроўневы цагляны асабняк плошчай 600 квадратных метраў гаспадары хочуць $1,5 мільёна. У доме ёсць 7 жылых пакояў, 4 санвузлы, тэраса, більярдная, трэнажорная зала і шмат чаго яшчэ. Але самае цікавае – гэта асоба ўладальніцы шыкоўнай маёмасці. Ёй аказалася 63-гадовая Наталья Блахіна са Слуцка. Яна шмат гадоў кіруе мясцовым універмагам, але цяпер крама не вылазіць з судоў як даўжнік перад вытворцамі па сотнях спраў. У нулявыя Блахіна таксама рабіла палітычную кар'еру і двойчы прызначалася ў Савет Рэспублікі. Жанчына мае званне выдатнік гандлю і чалавек года Міншчыны. Ейны муж Барыс Блахін таксама чалавек непросты. Ён быў дэпутатам Мінскага абласнога савета дэпутатаў і цяпер кіруе Слуцкім дзяржаўным каледжам. Журналісты пазванілі абодвум сужэнцам і спыталі, як у іх атрымалася зарабіць на такую нерухомасць. Наталья Блахіна спачатку спрабавала адмаўляць, што дом прадаецца, але пасля яе рыторыка змянілася. Цытата: «Вы адпрацуйце 40 гадоў кіраўніком на зямлі, хай адпрацуюць вашыя бацькі таксама па 40 гадоў. Папрацуйце, і я думаю, у вас усё атрымаецца». Адказ Барыса Блахіна быў яшчэ карацейшы. Ён сказаў, што адна справа прадаць, а іншая пабудаваць, і спыніў размову. Але тут адзначым, зусім не выключана, што чыноўнік сапраўды сам пабудаваў той дом цягам некалькіх гадоў. Адметная тут не гэта, а схема, праз якую лукашэнкаўцы ў выніку становяцца даляравымі мільянерамі, і прыклад Блахіных вельмі красамоўны. Робіцца гэта ўсё так. Дзяржава дае бясплатны надзел зямлі ў элітным мінскім раёне, чыноўнік будуе там дом, а затым прадае яго за вялікія грошы – мільён альбо 2 і 3. І, само сабой, у далярах. Такім чынам падняў добрыя грошы ўжо не адзін верны Лукашэнку чыноўнік. Чым цяпер будзе займацца былая фаварытка Лукашэнкі? Міс Беларусь Марыя Васілевіч у 22 гады трапіла ў палату прадстаўнікоў, але палітычная кар'ера мадэлі, падобна, абмяжуецца адным тэрмінам у парламенце. Як сцвярджае сама Васілевіч, яна вырашыла не балатавацца зноў, бо хоча паспрабаваць сябе ў іншай сферы. Экс-дэпутатка сказала, што атрымала вялікі досвед і абяцае, што і далей будзе займацца праблемамі абыходжання з жывёламі. Прасоўваннем адпаведнага законапраекта яна займалася ў парламенце. Марыя Васілевіч была самай маладой дэпутаткай палаты прадстаўнікоў. У крэсла парламента яна садзілася фаварыткай Лукашэнкі, але летам 2020 года ўсё змянілася. Дэпутатка ездзіла ў бальніцу да пацярпелых ад гвалту сілавікоў і выбачалася перад імі. Пасля гэтага яна выпала з кола набліжаных да Лукашэнкі і трапіла ў апалу. Здрада дзяржаве і яшчэ адзін цяжкі артыкул. Ужо 3 тыдні Гомельскі абласны суд разглядае справу 28-гадовага Ягора Краўчэні. Ураджэнец Калінкавічаў працаваў на розных прадпрыемствах Гомеля, апошнім часам на чыгунцы. Затрымалі яго ў жніўні мінулага года і цяпер судзяць за здраду дзяржаве і вырабці і распаўсюд забароненага кантэнту з непаўналетнімі. Як нам удалося высветліць, тэлеграм-аккаунт у хлопца быў неабаронены. Праз боты, якімі карыстаюцца сілавікі, можна лёгка адшукаць, каму ён належыць, а таксама паведамленні ў адкрытых чатах. У іх Краўчэня шукаў маладых дзяўчат і прасіў іх скідаць відэа з сабой. Падрабязнасці гэтай справы невядомыя і да канца не зразумела, па якой прычыне Краўчэнем зацікавіліся сілавікі. Ці то арыштавалі за здраду дзяржаве, а пасля знайшлі ў тэлефоне гарачыя перапіскі, ці то наадварот. Спачатку падазравалі ў распаўсюдзе дарослага кантэнту, а пасля дадаўся і іншы артыкул. За здраду дзяржаве Ягору Краўчэню пагражае да 15 гадоў зняволення. У ваенкамат цяпер будуць выклікаць і праз СМС. Сёння палата прадстаўнікоў у другім чытанні прыняла законапраект, якім мяняюцца законы, што тычацца нацыянальнай бяспекі. І дакумент уключае шмат навацый наконт вайсковай службы і мабілізацыі. Так, у ваенкаматы цяпер можна будзе выклікаць не толькі папяровай позвай, але і простым СМС-паведамленнем. Прычым няважна, дзе прызыўнік атрымаў іх. І папяровыя, і электронныя позвы будуць лічыцца дастаўленымі і атрыманымі ў любым выпадку. На вайсковы
у лік цяпер будуць ставіць не 16 гадоў, а 17, але 16гадовых падлеткаў будзе дазволена прыцягваць для работ абароннага характару ў мірны час. На службу па кантракце цяпер можна будзе браць мужчын пад следствам з непагашанай судзімасцю ці нават проста з калоніі, калі гэта патрэбна для нацыянальнай бяспекі. Акрамя таго, вайсковым камісарам пашырылі права абмяжоўваць выезд прызыўнікам за мяжу. Цяпер гэта можна будзе рабіць у любым выпадку невыканання абавязкаў па ўліку. Акрамя таго, папраўкі ў законы здымаюць адказнасць медработнікаў і службовых асоб, калі прызнанага імі здаровага салдата звальняюць з тэрміновай службы па стане здароўя. Прасцей кажучы, калі медыкі памыліліся і адправілі служыць хворага хлопца, то іх ніхто за гэта не пакарае. Законапраект яшчэ павінен ухваліць Савет Рэспублікі, а пасля падпісаць Лукашенка. Пасля гэтага змены набудуць моц. Яшчэ больш кантролю ад сілавікоў. З 1 сакавіка яны атрымаюць не толькі доступ да плацяжоў і грашовых пераводаў беларусаў, але і магчымасць імгненна іх блакаваць. Падазроныя аперацыі будуць трапляць у адмысловую базу, да якой лукашэнкаўцы будуць мець кругласуткавы доступ. Карыстацца базай будуць пракуратура, міліцыя, следчы камітэт, КДБ і аператыўна-аналітычны цэнтр. Па іх патрабаванні банк павінен на 10 дзён прыпыніць аперацыі па рахунку, укладзе ці электронным кашальку, калі ў сілавікоў ёсць нейкія падазрэнні. Раней сілавікам на гэта патрэбна было больш часу, плюс не было асобнай аўтаномнай базы. Новаўвядзенне тлумачыцца барацьбой з тэлефоннымі і кібермахлярамі, ахвярамі якіх сталі тысячы беларусаў, але відавочна, што ў дзеяннях сілавікоў ёсць і палітычны падтэкст. Нядаўна яны правялі аблаву на былых палітычных зняволеных і сем'і цяперашніх палітвязняў за атрыманне дапамогі. З сакавіка яны будуць свабодна сачыць за рахункамі патрэбных людзей і адсочваць паступленні на іх, нават без удзелу банкаў. Віцебскую сталіністку судзілі за прапаганду нацысцкай сімволікі. Падобна, што сілавікі плотна ўзяліся за прарасійскую актывістку з Віцебска Эльвіру Мірсалімаву. У сярэдзіне лютага яе аштрафавалі па артыкуле за незаконнае пікетаванне, а цяпер над Мірсалімавай прайшоў яшчэ адзін суд. Да артыкула, па якім рэпрэсавалі дзясяткі тысяч беларусаў, дадаўся яшчэ адзін, які ў кантэксце сталіністкі гучыць парадаксальна. Прапаганда ці публічнае дэманстраванне нацысцкай сімволікі. Па такіх адміністрацыйных справах Мірсалімаву не могуць адправіць на суткі, бо ў яе ёсць непаўналетнія дзеці. Але ў тэорыі актывістку, якая на думку улады і сілавікоў паблытала берагі, можна штрафаваць бясконца. Прычапіцца пры жаданні можна за ўсё, што заўгодна. У сваіх тэлеграм-каналах падобныя Мірсалімавай дзялкі асаблівай пераборлівасцю не адрозніваюцца. Падобны лёс пры жаданні можа напаткаць і любых іншых падобных персанажаў, напрыклад, Вольгу Бондараву, таму працягваем назіраць за працэсамі. З маладой беларускай бізнес-вумен здарылася бяда. 33гадовая Марына Еўжык разам са сваім мужам Іванам у 16-м годзе стварыла брэнд, пад якім сям'я стварала аўтарскія сумкі з драўлянымі ўстаўкамі. Нядаўна ў соцсетках брэнда з'явілася сумнае паведамленне аб тым, што ў маладой жанчыны здарыўся інсульт. Яна расказала, што ў яе моцна кружылася галава і яна ўвесь час хацела спаць. У выніку ўсё скончылася бядой. Дзяўчыне часткова паралізавала правую руку, а таксама ў яе парушылася маўленне. Марына з жахам згадвае тыдні ў бальнічным аддзяленні неўралогіі і цяпер спрабуе аднавіцца, а сямейнай справай пакуль займаецца яе муж. У Гомелі сілавікі разграмілі кватэру псіхолага, якая з'ехала ва ўкраіну. Сілавікі пахваліліся ўзломам кватэры Аллы Марціновіч. На кадрах відаць, што да іх прыходу ўнутры ўсё было ў парадку, а пасля ўсё ператварылася ў бардак. Марціновіч – псіхолог з 20гадовым стажам. Яна была актыўнай удзельніцай акцый пратэсту ў Гомелі. Летам 21-го года жанчыну арыштавалі на 15 сутак, пасля чаго звольнілі з Інстытуту павышэння кваліфікацыі. За пагроз крымінальнай справай у 22-м годзе Алла Марціновіч з'ехала з Беларусі і цяпер жыве ва ўкраіне. Яе абвінавачваюць у стварэнні ці датычнасці да экстрэмісцкага фарміравання. Разгром кватэр публічных беларусаў, якія з'ехалі за мяжу, распаўсюджаная практыка сілавікоў. Так яны ўжо ўламываліся ў жытло Вадзіма Пракоп'ева, Дзяніса Дудзінскага, Андрэя і Вольгі Павукоў і іншых вядомых людзей. Прычым да некаторых прыходзілі па некалькі разоў.
Лукашенко ўсё бліжэй і бліжэй да сваёй мары. Падобна, што ў Беларусі сапраўды можа з'явіцца другая атамная электрастанцыя. Пра гэта заявіў кіраўнік расійскай дзяржкарпарацыі «Росатом» Алексей Лихачёв. Паводле слоў Лихачёва, Міністэрствы энергетыкі Беларусі і Расіі цяпер прапрацоўваюць адпаведнае даручэнне Лукашэнкі. Таму разглядаюцца два варыянты: альбо будаванне трэцяга энергаблока ў Астраўцы ці стварэнне новай АЭС на поўдні Беларусі. Перспектыва будаўніцтва новай АЭС справа яўна не бліжэйшага часу. Першую станцыю праектавалі і будавалі каля 15 гадоў, прычым эфект ад увядзення яе ў эксплуатацыю пакуль што даволі спрэчны. Ды і грошай на такое будаўніцтва трэба шмат, а беларускія ўлады дагэтуль не выплацілі крэдыт за першую электрастанцыю. Тым больш слаба верыцца, што такое грандыёзнае збудаванне створаць на поўдні краіны, пакуль не скончыцца вайна ва ўкраіне. Але ж Лукашенко не адзін раз адкрыта казаў, што вельмі хоча яшчэ адну АЭС, і падобна ўсё ж такі яе атрымае. Намеснік кіраўніка пагранзаставы захацеў заняцца бізнесам, але ў выніку застаўся без працы і з вялікім доўгам. Малады афіцэр адвучыўся ў інстытуце пагранічнай службы, пасля чаго паехаў па размеркаванні намеснікам начальніка пагранзаставы Макраны на мяжы з Украінай. Але да канца 5гадовага кантракта вайсковец не дапрацаваў. У красавіку мінулага года мужчына адкрыў ІП, што з'яўляецца сур'ёзным праступкам. Звальненнем прыгоды афіцэра не скончыліся. Вайсковая часць налічыла яму 19 000 рублёў кампенсацыі за вучобу, форму і іншыя затраты. Мужчына спачатку нібыта пагадзіўся заплаціць доўг, але так гэтага і не зрабіў. У выніку часць пайшла ў суд, на які былы вайсковец таксама не з'явіўся. У выніку пазоў брэсцкай пагранічнай групы быў задаволены, а былога пагранічніка абавязалі не толькі выплаціць доўг у поўным памеры, але яшчэ і налічылі зверху амаль 1000 рублёў дзяржпошліны. Гэтая гісторыя цікавая механізмам, як сілавыя структуры утрымліваюць супрацоўнікаў і прымушаюць іх ісці на парушэнне закона. Усё банальна трымаецца на грошах. Не выканаў загад – плаці. А сумы, як бачыце, вельмі вялікія. Але ў выпадку злачынных загадаў ніякія грошы не могуць быць апраўданнем дзеянням сілавікоў. Драма адбылася ў Мінску. Блогерцы падарылі букет з 151 ружы, але яна засталася незадаволеная. Тыктокерка запісала эмацыйнае відэа, на якім трымае дарагі букет і адчытвае людзей, якія яго складалі. У блогеркі вялікія прэтэнзіі да памеру кветак. Они заказывают своей женщине и думают, да она никогда таких огромных букетов не получала, сейчас она просто будет в шоке. И приезжает вот это. Девочки, которым дарили хоть раз в жизни 101 розу, из нормальной розы, а не из вот такой. Это не кустовая, это просто маленькая роза. Тыктокерка ў роліку шкадуе мужчын, якія, жадаючы ўразіць сваіх жанчын, плацяць вялікія грошы за такія букеты. Відэа за суткі набрала амаль 750 000 праглядаў і сотні каментароў. Некаторыя гледачы выказвалі меркаванне, што кавалер блогеркі проста вырашыў на ёй зэканоміць. Але на гэта блогерка адказала яшчэ адным абураным відэа. Некоторые скатывали того, чтобы сказать, что мужчина пытался на мне сэкономить. Девочки, дай бог, чтоб на вас так экономили с букетами по 200 баксов. Цікава, што той самы злашчасны букет блогерка атрымала яшчэ на дзень святога Валянціна і паспела выкласці з ім некалькі відэа ў TikTok, але праз 2 тыдні чамусьці вырашыла абурыцца яго памерам. Вось такія навіны серады. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте свои заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ніву, глядите нашу Ніву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.